Добрый день! Сегодня я вас познакомлю с легендой «Страшный цуд у Великодный день». На паўдарозе між мястэчкам Іўе і вёскай Стрыжаняты жыў заможны селянін. Мянушка Скнара замяняла яму і імя, і прозвішча. Так яго і называў навакольны люд. Нелюдзімы быў чалавек, і гаспадыня яго такая ж. Ваўком глядзела на людзей, якія праходзілі ля іх дома. Немагчыма было пачуць ад іх хоць адно людскае слова. Таму ніхто асабліва і не затрымліваўся каля іх сядзібы. Сям'я жыла бы адарвана ад усяго белага свету. Не было ў наваколлі ў іх ні сваякоў, ні сяброў. Была ў гэтай сям'і яшчэ дурная звычка. Насуперак хрысціянскім законам аб ушанаванні святых дзён яны дэманстратыўна займаліся якойсьці працай у нядзельныя і святочныя дні. Аднойчы ў цёплы велікодны дзень, калі лёгкі веснавы павыў ветру разносіў па наваколлю мілагучны касцельны звон, заклікаючы вернікаў на святочнае набажэнства, а з неба лілася песня першых вястуноў вясны жаваранкаў, каля сядзібы праходзіў цэлы натоп святочна адзетых людзей, спяшаючых да касцёла на святую імшу. А гаспадар гэты час сёк дровы. Перахрысціліся і мужчыны і жанкі, яшчэ раз панегадавалі з нехрысця і пайшлі далей. Дзянёк выдаўся як на заказ. Здавалася, сама прырода святкуе у воскресенне Хрыста. Але пад вечар пачалі збірацца хмары, нізкія, цёмна-сінія, амаль чорныя. Сонца паволі пачало растварацца ў небе, а тут і вецер загудзеў у вершалінах дрэў. Прыдарожныя таполі і ліпы схіляліся долу пад яго парывамі. Непагадзь разгулялася не на жарт. З вядра паліў дождж, вогненныя стрэлы маланак распораз рассякалі неба. Тварылася штосьці жахлівае. А ў вокнах местачковых дамоў замільгалі агеньчыкі свечак, перад якімі набожны люд прасіў Божай літасці ад грознай стыхіі. Мабыць, шчырыя малітвы дайшлі да неба, бо дождж неўзабаве скончыўся, праяснілася. На небе зазіхацеў поўны месяц, а вакол яго, о дзіва, утварылася вясёлкавая дуга. Гэтая нябесная з'ява як прадвеснік чагосьці нядобрага, вырашылі людзі і не памыліліся. Перачакаўшы непагадзь у Іўі, позна вярталіся дамоў двое лукашынскіх юнакоў. Смяяліся, жартавалі. Потым здзівіліся. Ідуць, а сядзіба, што была на паўдарозе, усё няма. Раптам пачулі моцнае журчанне вады, быццам каля вадаспада. І тут вачам адкрылася жахлівая карціна. На месцы, дзе быў хутар, утварылася вялікая яма, куды з усіх бакоў шалёнай хуткасцю падала вада. Шмат гадоў сярод поля існуе возера без назвы. На працягу апошніх гадоў памеры яго зменшыліся. Сёння яго ўжо нельга назваць сапраўдным возерам, хоць і расце па краях высокая асака.